Вялікі спорт пачынаецца там, дзе гараць вочы і адступае страх цяжкасцяў. Менавіта так 3 гады таму Ульяна прыйшла ў лоеўскую спартшколу. Тады і здарыўся абсалютны мяч, лёгкая атлетыка і любоў да руху. Гэты характар загартоўваўся на старым стадыёне. Сотні кругоў, спартанскія умовы, стёртыя красоўкі. Сёння правілы гульні змяняюцца, старая база засталася ў мінулым. Старый стадион был более такой несовременный. Он был более старый, без всех вот этих зон ворот. Он был маленькими воротами. А вот теперь появились большие ворота и больше возможностей заниматься. В будущем я хочу стать вратарем в футболе. И у меня вся семья, абсолютно вся спортивная, и родители меня к этому натолкнули. Футбол для мясцовай спартыўнай школы абсалютна новы кірунак. Дзякуючы маштабнаму абнаўленню поля, сёлета ў школе афіцыйна з'явілася асобнае футбольнае аддзяленне. Сучасны газон, новыя вароты і гарачыя вочы юных гульцоў. Гэта месца дае трывалую надзею. Менавіта з гарадскога пасёлка хутка выйдуць новыя чэмпіёны. С надеждой мы смотрим на то, что именно с небольших районных центров у нас в будущем будут ребята, которые пойдут в состав национальной сборной. У нас Виктор Михайлович Гончаренко, выходец с Хойников, и в его время таких условий не было. А условия, которые здесь есть, то, конечно, это ответственность, в первую очередь, наверное, самого населения для того, чтобы в будущем прославлять свой край. Поэтому убежден и уверен в том, что мы в будущем будем видеть спортсменов большого уровня непосредственно с Лоева. Сёння Лоеўская дзіцяча-юнацкая спартыўная школа – магутны цэнтр, дзе трэніруюцца больш як 120 хлопцаў і дзяўчат з усяго раёна. Каманда Мары расце па 3 асноўных аддзяленнях – дзюдо, вольная барацьба і лёгкая атлетыка. Пры гэтым у вёсках раёна працуе свой моцны выкладчыцкі склад. Абноўленая пляцоўка стала не проста месцам для штодзённых трэніровак, а будучай арэнай для правядзення маштабных спаборніцтваў. Сделана полностью масштабированная реконструкция. Обновлено футбольное поле с искусственным покрытием, обновлены беговые дорожки с искусственным покрытием, построена хоккейная площадка, также административно-бытовой комплекс новый возведен. Площадь значимая 3,5 гектара. На данном объекте будет заниматься легкоатлетика отделение футбола. Данный объект для нашего района очень значим как населению, так и юным спортсменам. Новы стадыён у Лоеве – чарговы крок у вялікай стратэгіі развіцця спартыўнай інфраструктуры Гомельшчыны. Наша вобласць паслядоўна стварае умовы ў кожным раёне. Пляцоўкі, басейны і спартыўныя комплексы з'яўляюцца ў невялікіх населеных пунктах. Гэта маштабная інвестыцыя дзяржавы ў будучыню ў кожнае дзіця, якое марыць пра вялікія перамогі. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».